Трэцяя кніга трылогіі «Замак Берасцейскі» ахоплівае 100-гадовы перыяд з сярэдзіны 16 стагоддзя да 1660 года, часы Рэчы Паспалітай і яе распад. Одна уния и другая уния, они перестроили государственный строй, они как-то по-другому расставили приоритеты, и это потом вылилось в результате восстания Богдана Хмельницкого, с которого началась вот эта страшная война, когда шведы сюда к нам пришли, когда Трансильвания пришла, когда, ну, в общем, начался то, что закончилось уничтожением нашего города Бересть. У цэлым трылогія распавядае аб гісторыі горада над Бугам ад 11 да 17 стагоддзяў. Аўтар падкрэслівае, усе кнігі пісаліся паралельна. Ідэя падзяліць твор на часткі з'явілася пазней. Цікаўнасць да гісторыі свайго краю у Анатоля Гладышчука з'явілася даўно. Ён аўтар і стваральнік першага дакументальнага фільма пра раскопкі старажытнага Бярэсця, аўтар кнігі «Нямцэвічы. Сапраўдная гісторыя» і шматлікіх навуковых публікацый. Кожны з іх папярэднічала крапатлівая работа з архіўнымі дакументамі, мноства якіх знаходзіцца за мяжой. І ў гэтай кнізе ёсць дакументы, якія шырокая аўдыторыя ўбачыць упершыню. Вот эта ревизия замка, которая напечатана на обложке, это впервые она публикуется. Я совершенно случайно нашел этот документ, он нигде не публиковался. Аккорд пункт – это заключение соглашения со шведами, которое состоялось, когда вот Брест сдавался, Берестье сдавалось. Это тоже документа никто не читал, в Швеции находилось. Поэтому тут много нового. У зале навукоўцы, прадстаўнікі музеяў і бібліятэк Брэшчыны і іншых абласцей краіны. Для мяне зноў-такі быў гонар, што я выступіў рэцэнзентам гэтай кніжкі, прычым трох тамоў. І вартасць гэтай кніжкі заключаецца ў тым, што яна не толькі мае гістарычны аспект, гэта кніжка папулярная. А гэта значыць, яе можа взяць в руки любы чалавек, пачынаючы ад сур'ёзнага сівого прафесара, заканчваючы студэнтам, а нават школьнікам. Работа над трылогіяй «Замак Берасцейскі» завершана, але ў Анатоля Гладышчука ёсць ужо новыя планы. Аўтар рыхтуе да выдання кнігу аб сваёй малой радзіме. Это малая родина, Черняково, здесь 100 километров отсюда. Она оказалась также интересной. Я никогда не мог подумать, что я родился от такой интересной истории. Это маленькое место, но оно оказалось центральным местом для локальной, для маленькой области. Там церковь, она работает и сегодня. Там нет ни одного жителя, представляете? Никого нет сегодня. А история фантастическая, на целую книгу. Пазнаёміцца ж з трылогіяй «Замак Берасцейскі» можна будзе ў Брэсцкай абласной бібліятэцы імя Горкага. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».